Лукашенко зноў хваліцца ўяўнай правільнасцю сваёй палітыкі ў барацьбе з пандэміяй кітайскага коронавіруса. На гэты раз эканамічнымі поспехамі ігнаравання вірусу перад працоўнымі заводу «Гарызонт». Аднак, што хаваецца за гэтымі словамі і якія рэальныя дзеянні прыкрывае ковідам рэжым? Матэрыял з Дмітра Міцкевіча. Ужо абрыдлая для беларусаў карціна. Нелегітымны кіраўнік краіны ў чарговым пункце свайго бясконцага турне па прамысловых прадпрыемствах хваліцца нібы выдатнымі вынікамі палітыкі рэжыму ў дачыненні да коронавірусу. Если уж говорить об этой пандемии, нам нужно работать. Вот я первый раз на заводе холодильников столкнулся с тем, что они начали благодарить меня за то, что они закрылись, потому что все закрылись, особенно Россия, и холодильников нет. И он говорит, впервые за всю историю завода холодильнику мы туда приезжаем с руками, ногами, покупают холодильники. Цымус ситуации ў тым, што толькі на ліпень 2020 году аб'ём запазычанасцяў Атланту перавышаў каштоўнасць яго актываў на 185 мільёнаў рублёў. І лічба гэтая пастаянна расце. А за апошнія 2 гады з заводу было звольнена прыблізна 1500 чалавек. Во дзе ўжо сапраўды паспяховае прадпрыемства. Падтрымка гэтакіх мастадонтаў – галоўная эканамічная захада рэжыму па барацьбе з наступствамі пандэміі. Мяркуе Кацярына Барнукова, эканамічная дырэктарка Беларускага эканамічнага даследча-адукацыйнага цэнтру «Бярок». Была сделана поддержка госсектору, в основном, в первую очередь, промышленным предприятиям. Им была дана установка поддерживать уровень выпуска на максимально возможном, несмотря на падение спроса. В результате многие из них накопили долги, убытки, и эти долги и убытки, видимо, покрывало государство, потому что теперь мы узнаем, что больше миллиарда потрачено на поддержку реального сектора. И это не поддержка частного бизнеса была. Да? На поддержку частного бизнеса там миллионы какие-то затрачены, да, а не миллиард. І мала проста ўбухваць бюджэтныя сродкі ў абсалютна нерэнтабельныя праекты. Дык яшчэ трэба адбіраць грошы ў тых, хто не так даўно лічыўся галоўнай надзеяй беларускай эканомікі. Павышэнне падаходнага падатку для рэзідэнтаў парку высокіх тэхналогіяў і вялікага каменю з 9 до 13%. Яшчэ одна глава ў гісторыі з супам, звараным з курачкі, што несе залатыя яйкі. Повышение налогов, оно сыграет такую вторичную роль, потому что основная потеря инвестиционной привлекательности, она произошла в последствиях политического кризиса. Да? То есть это полная потеря доверия к государству, это полное понимание того, что и IT, и бизнес в целом воспринимаются как оппоненты, да, не как партнеры, нет никакого партнерского нормального отношения, нет никакой стабильности, нет никакой, опять же, позитивной повестки в будущем. І на фоне масавага тэрору ў краіне паляпшэння не праглядаецца, а ўлады і не думаюць адхіляцца ад гэтай лініі. Гэтак, паводле кіраўніка аналітычнага праекту Беларусь Security Blog Андрэя Паротнікава, рэжым наўмысна выкарыстоўвае коронавірус у якасці зброі супраць пратэсту, каб запужаць яго актыўных удзельнікаў і выбіць з супраціву як мага большую колькасць людзей. Робіцца гэта ў першую чаргу праз адмысловае стварэнне спрыяльных умоваў для распаўсюду COVID-19 у месцах утрымання арыштаваных па адміністрацыйных справах. Шмат людзей, ізаляванае памяшканне, не працуючыя сістэмы вентыляцыі, адсутнасць гарачай вады. Нават калі былі вольныя камеры, ёсць інфармацыя аб тым, што адміністрацыя месца ўтрымання, яна імкнулася менавіта захаваць такую перагрузку менавіта палітычных камераў, што, безумоўна, стварала дадатковыя рызыкі захворвання, калі, напрыклад, нехта з тых, хто ўтрымоўваўся, там уже быў хворы на ковід. Ну, а з улікам таго, што ўвесь час яшчэ і перамешваліся гэтыя людзі, якія ўтрымоўваліся ў камерах, гэта фактычна прывяло да таго, што колькасць людзей, якія выйшлі пасля адміністрацыйных арыштаў з ковіда, яна зашкальвала, яна перабольшвала любыя магчымыя статыстычныя верагоднасці. Не дзіўна, што пры такой камбінацыі эканамічнай і грамадскай палітыкі рэжыму дзяржаву імкліва пакідаюць найлепшыя спецыялісты. Гэтак, паводле папярэдніх ацэнак, у перыяд пасля 9 жніўня з Беларусі выехалі каля 4000 супрацоўнікаў IT-сферы. Агулам жа, толькі па афіцыйных дадзеных, за мяжу выехалі каля 15 000 чалавек. Адпаведна, найлепшы сцэнар, які можа чакаць беларускую эканоміку ў бліжэйшы час, гэта застой. Тренд, я думаю, будет опять же вот на бюджетную консолидацию, на сокращение расходов. Что там уже можно сократить, в общем-то,
сложно понять, но с одной стороны будут пытаться не сокращать социальные выплаты, то есть зарплаты бюджетников, пенсии и пособия на детей, но с другой стороны будут искать там способы каким-то образом сократить расходы, потому что мы видели, что дефицит планируемый достаточно большой, насколько он подъемный для нас пока непонятно. А плануецца бюджэтны дэфіцыт на ўзроўні 4 мільярдаў рублёў. Менавіта таму ўсё часцей чуваць пра скарачэнне адпачынку па даглядзе за дзіцём, пашырэнне платных медычных паслуг і іншыя, так бы мовіць, цуды сацыяльнай дзяржавы. Прыкрываецца гэтае ўсё, як і новыя падаткі, канешне ж, барацьбой супраць пандэміі і яе цяжкімі наступствамі. Аднак беларусы дагэтуль не ўбачылі нават праўдзівай статыстыкі захворванняў і смерцаў, не кажучы ўжо пра істотную падтрымку пацярпелых ад эпідэміі. Небяспека гэтай хваробы, небяспека сітуацыі, яна прывяла да вельмі цяжкіх наступстваў і фізічных. Шмат людзей памерла. Беларусь за першыя 3 месяцы пандэміі страціла людзей 8 разоў больш, чым за 9 гадоў вайны в Афганістане. Але таксама яно і паказала, што рэжым небяспека для канкрэтных грамадзянаў Беларусі гэта толькі падштурхнула пратэсты супраць той сістэмы, якая існуе. Фактычна сістэма негуманная, сістэма нелюдская і сістэма, для якой чалавек, жыццё чалавека да гэтага часу застаецца малакаштоўным рэсурсам. Па факце, адзіным рэсурсам, якім цяпер рэальна даражыць Лукашенка, з'яўляецца неабмежаваны і беспакараны гвалт. Менавіта ён і дазваляе заставацца ля ўлады, і на яго падтрыманне будуць кідацца ўсе магчымасці да апошняга.